Нацыянальны гістарычны падрыхтаваў экспазіцыю скульптур менавіта на сваю гістарычную тэматыку. Тут паказаны распрацоўкі помнікаў асобам, дзейнасць якіх прыпала на лёсавызначальныя этапы гісторыі нашай краіны, а зараз яны усталёўваюць дыалог с сучаснікамі. Нам очень важно вспоминать о каких-то вехах нашей истории, и даст Бог, если получится, какие-то самые лучшие из этих вещей, они действительно воплотятся в виде памятников. Это возможность увидеть себя со стороны, увидеть себя в контексте какого-то большого движения скульптурного. Тут зусім блізка постаці асоб розных гістарычных перыядаў. Владимир Караткевич і Фердынанд Рушчыц, Леў Сапега і Гедымін. Яны ў жыцці ніколі не сустракаліся, але ж такая магчымасць убачыць іх у адной прасторы з'явілася ў сучаснікаў. Гэта адна з асноўных асаблівасцяў выставы. Одна из тем, над которой многие скульпторы работают, это история. Период разный. Это там чуть ли не от каменного века какие-то творческие работы. И захватывая вот здесь очень большой широкий спектр работ, представленные Второй мировой войной. Разлет в истории очень большой. Но они существуют, они являются какими-то определенными маркерами для исторических событий. Прадстаўленыя творцы актыўна выказваюцца на тэмы айчыннай гісторыі, дэманструюць герояў і падзеі мінулага. Напрыклад, паказаны эскіз да помніка князя Гедыміна, які усталяваны ў Лідзе. Мы працавалі амаль, што мне здаецца, год 5, таму што пачалі мы суаўтарстве працу задоўга да абвяшчэння конкурса. І потым ужо патрошкі рабілі ўжо эскіз, пераводзілі ў матэрыял, і напрыканцы ўжо быў вынайдзены агромны помнік. Тым часам фестываль скульптуры працягваецца. Пасля адкрыцця ўсіх экспазіцый яны будуць працаваць яшчэ некалькі тыдняў.